Не змывайце гэтай крыві фільм сумеснай вытворчасці італі румыніі францыі зняты ў 2012 годзе італьянскім рэжыссерам дэніэлем вікары, які паспяхова працуе як у гульнявым гэтак і ў дакументальным кіно. Фільм уяўляе рэтраспектыву падзею 21 ліпеня 2001 году на саміці якай восььмёркі ў Гуі, калі група мірных пратэстопцаў была жорстка збітая і са здзекамі катаваннямі арыштаваная паліцыя. У два годзе фільм атрымаў другі прыз гледацкіх эмпатыяў на берлінскім кінафестывалі ў праграме панарама. Прэміі сярэбраная стужка, італьянска нацыянальна сіндыкааў кінажурналістаў, таксама у 2014 годзе чатыры прэміі Давід Д де Денатла, італьянскай акадэміі кінематаграфіі. Перадусім адзначаліся гук, відэаэфекты, монтаж. гостцем кінолюбу сёння журналіст, палітычны аглядальнік беларускай службы радыёвабода віталь цыганкоў. Віталь, а вы як палітолях, як аглядальнік, да якой плыні маглі б аднесці гэты фільм да палітычнае кіно, ці тут палітыка ўсяго толькі тло, на якім разглядаецца нешта больше і значнае сказал калі ўжо рабіць значэнне то это, безумоўна, палітычны фільм то што там адбылося гэта жорст, жорсткаць італьянскай паліцыі аўтары, ведаеце не спрабуюць ісці ў нейкія глыбіні эквізэнцыяальнай глыблні зла чаму гэта адбылося яны проста самомоўна і вельмі ярка апісваюць гэты сюжэт, апісваюць гэтую сітуацыю і не спрабуюць знайсці нейкія філасофя алюзіі, это палітычны фе вы сказал, что ава у дадзем выпадку апісанне аднаго з шэрагу э, выступаў. Э, глебалістаў, анархістаў, вітта. Чаму Практычна кожны самаміт, вялікай восььмёркі, ці вялікай сямёркі, калі без рассеі, чи вялікай двадцаткі суправацджаецца вось такімі масавымі выступамі і, скажем так, непадкамі. Ну, гэта традыцыя палітычнага жыцця і у свеце неаккр шмат людзей, якія незадаволеныя сённяшнім светам незадаволеныя глабалізацыяй капиталлізмам і, па магчымасці выказваюць гэта в рамках той ці іншай сітуацыі выказваць с своеё нездаволене. Нарэч у тым, што я, напрыклад, як на ну, сапраўды палітычны аглядальнік не бачыў фактычна нават спецыяльна цікаюлася гэтай тэмай некалькі разоў, не бачу фактычна нічога станоўчава ў руху анархінічным, антиглабалістычным, маецца на ўвазе зразумела, супраць чаго яны змагаюцца, зразумела супраць, чаго яны выступаюць, але незразуелала, якую альтэрнатыву яны прапануюць. Ці гэта альтэрнатыва ска паўночнай кареі, ці гэта альтэрнатыва енесуэлы ці беларусі іхна скажем так для мяне і для многіх людзей мала прывабная выступаючы супраць капіталізизма за нейканаправя яны не тлумачаць чым і як яны хочуць гэта направе добівацца як вы ставіцеся да жорсткасці гвалту паказанай у гэтым фільме ведаце кіно это сапраўды даволі жостткае а думаю яно будзе адкрыццем для нашых беларускіх гледачоў адкрыццем менавіта ў тым сэнсе что боже і на захадзе такое можа быць сапраўды гэта фільм заснаваны на рэальных падзеях, якія адбыліся ў два тысяча 2001 годзе падчас самойты вялікай васьмеркі і ў італьянскім горадзе генную. дзе антыглабалісты, анарісты яны жылі, ну, мелі свой лягер в адной са школаў, школа дыас так называ і туды варвалася паліцыя і жорстка іх збіла, калі коротка. а калі вы сам глядзіш гэты фільм ведаеце, мне такое злавілася на такім адчуванні, што ў пэўны момант хацелася варвался нейкі добры герой і перестрыляў всех гэтых жорсткіх зверскіх паліцынтаў, якія збіваюць ні ўчым не павінных людзей, Але гэта не галливуд, Гэта еўрапейскаежоорткае кіно і ніякі добры герой не вырывался, і мы некалькі десятткаў хвілін проста бачылі гэтыя сцэныжорсткага збіцця, гвалту жорткаго зверскаго абухожання з людзьмі з боку паліцыі дэмакратычнай краіны ведаеце гэта в гэтым сэнсе вельмі моцнае кіно яно вельмі прымушае задумацца што разумееце, і там гэта магчыма і гэта сапраўды так было гэта гістарычны факт виаль калі я глядзеў у гэты фільм у мяне ўвесь час перад вачами стаялі сцэны разгону плошчы два тысяча шесть года ў менску у мяне перад вачами стаялі тыя людзі, якія былі на плошчы ў два* тысяча десят годзе я здымаў пра іх кіно і яны мне на камеру рассказывалвалі які Катавалі э, розныя расцяжкі, як ставілі да сцяны, все гэта самае мы бачым, і у гэтым фільме можа яшчэ больш жорстка. Адкуль вось, гэта жорстка збярэцца у людзей, якія побач з намі. Я часам еду ў метро і сядзіць, калі мяне сімпатычны і малады чалавек, я думаю, пасля тых плошчаў а можа ён таксама там быў ціе адкуль злоў гэтых людзей, якія жывуць побач з нами і там у вены і тут у менску филасофскае пытанне і не нямае адназначнага адказу пытанне ў той сітуацыі, у якую пастановіцца чалавек ось э, ёсць такі момант у гэтым фільме, калі адзін з паліцыянтаў пасля таго як ён жорстка збіваў гэтых дэманстрантаў людзей э, вяртаецца і тэлефануе дадому і кажа там сваёй дачце там дарагя ці ты паела там, ці ты зрабіла урокі нешта такое то бок паказваецца што ён зноў нармальны звычайны чалавек добры сем'янин добрая тата, а толькі што ён быў зверам чаму гэта адбывалася ёсць некалькі прычынаў першыя сапраўды Людзі лічаць, што ад іх гэтага патрабуе сітуацыя. Яны чамусьці лічаць, што вось гэта іх выкананне доўгу абавязку. Калі гэты умоўны дох па працы ці па сваёй функцыі ён становіцца вышэй нейкіх агульначалавечых пачуццяў вышэй лавечнасці. Другая прычына, другая вельмі моцная гэта расчалавечванне, дэманізацыя апаненту калі вот вы кажаце едзем дзе мыць у аўтобусе мы бачым звычайны чалавек ён для нас такі ж нармальны ну, чалавек брат сябар, а ён опонент, ён патуй, сдаецца, калі ён апанент ён па той бок барыкадаў все адключаецца здаецца супраціво ўсё можна ўжыць калі ты італьянскія паліцынты збіваюць яны крычаць ахву чырвоныя яны маюць да іх ненавість якая в прынпе нічым не выклікана проста яна была абгрунтавана момантам вось што зараз гэтыя антглабалісты перашкаджаюць гэтаму самі то столькі ствараюць ім праблем і ведаеце таксама беларускія мотывы тут калі збівалі напрыклад депутатаў в один тысяча пять годзе дэпутавым парламенту то першае было такое вот збіццё калі варваліся ў верховны савет і дэпутату якія рабілі галадоўку дэпутатааў пазіцыі жорстка збілі то потым дэпутаты рассказываллі что гэта амонна крычалі, што вывоз нас прымусілі ставаць, тут караці іх паднялі, там разбудзілі, і вось нават такая прымітыўная злоба яна э, таксама расчалаэйшая э, гэтага чалавека, вось ён толькі што быў звычайным сем'яінам, а тут ён апранае на сябе маску і фігуральна і літаральна амонаўцца паліцыянты і становіцца функцыяй. Ён ужо не чалавек, функцыя, а функція гэта, што павінна рабіць збіваць спыняць іншых людзей і тады ён адключаесе ўсё чалавече, во што самае страшнае. У гэтым фільме раз мы уже загаварылі про паралель з Барусй у гэтым фільме вельмі цікавая паказана правакацыя з коктейлем моллатва з гэтай бутэлькай напоўненая ну, абсалютная правакацыя спецслужбаў і силлавікоў. У Б беларусі таксама нешта падобнае было на плошчы два тысячи 2016 -го года, калі як і у гэтым фільме у нас по тэлевізору паказвалі шпрыцы, нібыта наркотыкамі там на плошчык сябе наркотыкі, выкрасныя прэзерватывы, гэтак далей, гэтак далей. методыкі універсальныя у гэтым ўсім. методыкі змагання зла, гвалту можна казаць пра нейкігул універсальнасць. універсальнасць можа ў гэтай фразе, якая я зусім я не так успрымаю, як і нагучыць гонар мундзіру сапраўды это адсутнасць гонару мундзіру ва ўсіх таких сітуацыях, калі людзі звычайна прадстаўнікі, но вельмі часта сапраўды лавых структураў спецслужбаў пачынаюць абараняць сваю структуру толькі для таго ідуць на суперак праўды ідуць на суперак сумленню толькі для таго каб гэтыя структуры я дзення выглядалі правільна гэта... і будет загады не нясуць адказ самі яны часам мы гэтая загады і прыдумва у гэтым фільме показанна что не один чалавек а всего кіраўніцтва гэтай паліцыі мамаўкліва пагадзілася калі прынеслі гэтыя бутэлькі как але молотова якіх на самой справе не было каб апраўдаць гэтыя жорсткія дзеянні паліцыі яшчэ вельмі один цікавы момант у этом фільме які нагадвае рэаліі беларусі я маю на ўвазе збіццю журналістаў и в гэтым фільме і у беларусі вось, зусім недавныя факты збіцця журналіста добровольска гучаць такія слов а чаму журналісты э, такія беспакаранныя чаму журналістам бось так все дазволено калі яны свядома ідуць там дзе будзе бойка як да это аставіцца ну якраз у гэтым фільме іронія была ў тым што вось журналіст які прыйшоў у гэты лягер апісаваць дзеянні антыглабалістаў, дзеяні анархістаў ён і гэта потым падкрыціна, ён быў не з левай газеты, ён быў справай, то бок фактычна з лягеру апанентаў, фактычна ён быў человеком які магчыма даволі крытычна ацэньвал дзеянні гэтых антыхглабалістаў і магчыма пісаў про них крытычны артыкул але потрапіў под раздачу что называетсямежальніцтва пры ўсім тым ён стаў на бок гэтых у беларусі таксама журналісты становятся на можа таксама да журналіста трэба прымяняць нейкіе метады но ну, ёсць такая сапраўда такое сталене журналістаў як вот напрыклад до доктора падчас военных дзеянняў люди ю стріляюць адзін ад одного і лічаць гэта нармальным, але яны лічаць і нармальнымстрляць у дактароў, тых, хто дапамагае параненым. гэта самая функцыя журналіста ён не ўдзельнік і ён павінен напісваць і кожны з бакоў вінен разумець што яго слова ў дадзеным пападку можа дапамагчы і аднаму боку і іншаму ён ні вораг ні тым ні іншым ён чалавек які ну, сапраўды можа быць сведкам для гісторыі і часам можа быць нават адвакатам і для гісторыі і для канкрэтнай сітуацыі фільм называ дыяз не змывайце гэтай крыві чаму не трэба змываць гэтых кроў і чаму яна змытая ў беларусі ну, такая э, згаловак метафора, якая паказвае что не забывайтеце гэта помніце гэта, не змывайце крыві паколькі яна павінна застацца і як сведчанне гісторыі і крыв... в сэнсе крылья на тых, хто это зрабіў, не змываеце крыві і нават суд не дапамог прынцыпе змыць як лічаць аўтары фільма гэтую крыю з тых італьянскіх паліцэнтаў, якія гэта ўчынілі і тут зноў таки паралелі з белаусію Э, Праводзіць можна ў тым сэнсе, што паўтаруся, я казала ў пачатку нашай размовы, ніводная акцыя беларускіх силлавікоў, спецслужбаў за ўсе гэтыя гады кіравання александру лукашкам ні разу не было якога беспакаранасць абсалютна поўна, ні разу не было, каб яны былі пакараны, паўсталі перад судом, каб яны на нават выбачаліся за нейкія свае дзеянні, каб... і гэта самае галоўнае гэта пакідае думку что калі няма пакарання калі няма пакаяння калі няма нават прабачэння то гэтыя ж людзі лічаць, што яны все робяць правильноільна і далей будуць рабіць гэта таксама калі в той жа ітаі гэта быў скандал проста на некалькі гадоў такія дзення паліцыі які закончыся судовымі справамі і які на думку італьянскай прэсы ну, трасаннул італьянскае грамадства і пастаяў многія пытанні пра, пра дэмакратыю і пра дзеянні паліцыі і ўсё гэта доўга абмяркоўся і зроблены былі пэўныя высновы, то беларусі то няма я думаю што менавіта гэтымі вашмі словамі і варта звяршыць нашу размову вялікі дзякуювітталь за размову таму што насамрэч той фільм, які зараз гледачы будуць глядзець не змывайце гэтай крыві дыяз якраз зроблены для таго, каб гэтая кроў не была змытая, бо гэта фільм яшчэ не толькі гісторыя, а і папярэджання на будучыню. І так фільм Даз не змывайце гэтай крылі.